Ой, салют, сябры. Дзяўчынкі, прабачце, але сёння я планую правесці калыханку толькі для хлопчыкаў. Я спецыяльна і Янку папрасіў у сяброўкі затрымацца, бо зараз мы будзем размаўляць пра хлопчуковыя сакрэты. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Топа, прывітанне. А дзе Янка? А я яе да сяброўкі ў госці адправіў. Мы зараз будем с тобой сакрэтнічаць. Я і нашим дзяўчынкам-глядачкам сказаў, што сёння калыханка будзе толькі для хлопчыкаў. Дзяўчынкі, калі ласка, заставайцеся разам з намі. Топа, гэта ж будзе неветліва. Дзяўчынкі ж таксама сабраліся ля тэлевізараў. Што ж ім зараз, калыханку выключаць? Не, выключаць не трэба. Добра, толькі тады вы, дзяўчынкі, не ўмешвайцеся ў хлопчуковую размову. Глядзіце ціхенька і не перашкаджайце. Ну і пра што такое сакрэтнае пойдзе зараз размова? Толькі паабяцай, што не будзеш смяяцца. Не буду, клянуся. Ну, справа ў тым, што хлопчыкам быць вельмі цяжка. Ну і чаму гэта ты так вырашыў? Ну вось, хлопчыкам час ад часу хочацца плакаць, калі ім, напрыклад, балюча, ці калі што-небудзь не атрымліваецца. Згаджуся, я амаль дарослы, але і мне таксама зрэдку хочацца заплакаць. Во, але ты гэтага не робіш? Стараюся не рабіць, бо хлопчыкі павінны быць мужнымі. Вось і я стараюся не рабіць. У нас толькі буслік у калыханцы можа плакаць, таму што ён маленькі. Праблема. Топа, ведаеш, што я думаю? Што? Калі табе вельмі хочацца, ты можаш часам і заплакаць, але для гэтага павінна быць вельмі сур'ёзная прычына. І дзяўчынкі не будуць лічыць мяне румзай? Не будуць, калі ты гэта будзеш рабіць рэдка і не проста так. Вось, чулі, дзяўчынкі? Калі нашы сябры-хлопчыкі часам румзаюць, гэта не значыць, што яны слабыя. Так, Данік? Безумоўна, калі ты плачаш ад болю ці крыўды, табе становіцца крыху лягчэй. Так прырода прыдумала. А я недзе чуў, што жанчыны плачуць у 4 разы часцей, чым мужчыны. Магчыма, і я лічу, што гэта справядліва, таму што дзяўчынкі, яны больш эмацыянальныя, ім вельмі цяжка стрымлівацца, так што дазволім ім плакаць часцей за нас. Дазволім. Добра. З плачам разабраліся. Яшчэ ў цябе ёсць складаныя пытанні, якія трэба вырашыць паміж мужчынамі? Ну так. Напрыклад, аднаму майму сябру вельмі падабаецца кухарыць, але ён не хоча ў гэтым прызнавацца. Чаму? Ён баіцца, што дзяўчынкі будуць над ім смяяцца, бо кухня не месца для сапраўдных мужчын. Вось гэта і няпраўда. Шмат сусветна вядомых кухараў мужчыны. Сур'ёзна? Дакладна, і многія таты таксама умеюць і любяць гатаваць, і нават робяць розныя кулінарныя сюрпрызы. Хочаш, запытайся ў нашых гледачоў. Гэта так? О, здорова! Тады я магу смела вучыцца пячы свае любімыя блінцы і не баяцца, што Яна будзе надо мной смяяцца. Значыцца, твой сябар, які цікавіцца кулінарыяй, гэта ты сам, Топа? Ну так, але я думаў, што гэты занятак не для хлопцаў. Якія яшчэ заняткі ты лічыш недастаткова мужнымі, Топа? А вось буслік хацеў займацца танцамі, а я, шчыра кажучы, над ім пасмяяўся. Ну і дарэмна. Танцы гэта прыгожы і даволі складаны занятак. Каб добра танцаваць, трэба шмат трэніравацца і быць спартыўным. І гэта ўсё акрамя пачуцця рытму. А я пра гэта і не думаў. Я лічыў, што танцы гэта проста. Знайшоў свабоднае месца, уключыў музыку і давай рухаць рукамі-нагамі ў розныя бакі. Не, Топачка, сапраўдны танец, неважна якога ён стылю, класічнага ці сучаснага, мае свой малюнак, парадак руху. Таму, каб танец атрымаўся вельмі прыгожым, трэба шмат папрацаваць. Значыць, бусліку можна займацца танцамі? Ну, калі ён жадае, вядома. Танцы не горшыя за спартыўныя трэніроўкі. Так, засталося яшчэ адно пытанне.
Калі хлопчык шмат часу праводзіць за кніжкамі, вучыцца на выдатна, над ім таксама не варта смяяцца. Ну, а навошта смяяцца над тым, хто хоча ўсё ведаць? Хлопчыкаў, якія шмат вучацца, бывае дражняць батанікамі. Топа, вось дражніца – гэта дакладна не мужчынскі занятак, а тыя, каму падабаецца вучыцца, потым становяцца знакамітымі вучонымі. І іх вынаходствамі мы карыстаемся ў звычайным жыцці? Менавіта. Ну што, Топа, яшчэ чыста мужчынскія пытанні ёсць? Мне здаецца, няма. Тады я толькі дадам, што калі хлопчыку падабаецца займацца спевамі, музыкай, рукадзеллем, і ў яго гэта добра атрымліваецца, то ён можа выбраць тую справу, якая яму падабаецца. абавязкова. І ніхто не павінен над ім смяяцца. Разумныя дзеткі, а тым больш дарослыя, так ніколі рабіць не будуць, а неразумных і слухаць не трэба. Данік, як добра, што ў мяне ёсць такі сябар, як ты. Так зразумела ўсё растлумачыў. Чулі, дзяўчынкі і хлопчыкі? Занятак трэба выбіраць той, які падабаецца. Тады і атрымлівацца ўсё будзе добра, і вынікі будуць значныя. Вельмі карысна мы, Данік, з табой сёння паразмаўлялі. І сур'ёзна, як дарослыя мужчыны. Ну, а зараз, можа, разам з дзеткамі мульцік паглядзім? Добрая прапанова. Мультфільм «Сябры». Ну, мультик паглядзелі. А зараз час хуценька мыць тварыкі і лапкі, чысціць зубкі і адпраўляцца ў ложачкі, глядзець цікавыя сны. Дабранач, сябры. А заўтра нас чакае новы дзень, і вы зможаце знайсці сабе цікавы занятак. Ну а зараз добрай усім ночы. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий, сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаня ты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вошаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.